золотых кветочек вам у стужку принесла піжму. Зараз самы час яе збіраць, ад чэрвеня да кастрычніка можна гэта рабіць, таму раскажу пра гэтую чароўную раслінку. У народнай медыцыне яна выкарыстоўвалася найперш для таго, каб выгнаць глістоў, і бабуля так і ей называла моя гліставон. Вось, а зараз у сучаснай медыцыне, таксама як і ў народнай некалі, прымяняюць піжму для лячэння захворванняў нырак, там пры жоўчакаменных хваробах, пры хваробах печані, для малых у профілактыцы прымяняюць для павелічэння апетыту. Таксама кветкі піжмы можна прыкладваць да гематомаў, да сінякоў, нібыта яна таксама добра дапамагае. Яшчэ піжму можна выкарыстоўваць патрошку у кулінарыі замест прыправаў і ў лікёра-гарэлачнай вытворчасці, бо яна мае такі прыемны церпкі пах і надае напоям альбо ежы такі своеасаблівы прысмак. Можете карыстацца. А можна высушыць, вось так подвешу, буду сушыць, і потым буду всю зіму карыстацца, бо я люблю, як пахне піжма. А яшчэ вось гэтыя ўсе горкія, пякучыя і калючыя расліны выкарыстоўваюцца ў народнай пабытовай магіі як абярэгі. Але пра гэта больш падрабязна другім разам.